Мы заканчиваем працу на Генассамблеі ААН. Я сустрэлася з кіраўнікамі і міністрамі замежных справаў больш чым 40 краінаў, лідарамі міжнародных арганізацыяў і структурамі ААН. Узяла ўдзел у 6 мерапрыемствах на палях Генассамблеі ААН. У нас з'явіліся новыя кантакты з краінамі, у тым ліку тымі дзяржавамі, якія працягваюць супрацоўнічаць з беларускім рэжымам і патэнцыйна маглі б стаць медыятарамі ў вырашэнні палітычнага крызісу ў нашай краіне. У нас, беларусаў, шмат саюзнікаў па ўсім свеце. Пра нас з вамі памятаюць, і беларускае пытанне застаецца на павестцы. Некаторыя лідары пагадзіліся дапамагаць у справе вызвалення палітвязняў. Мы шукаем спосабы пашырэння выдачы візаў і вырашэння праблем з легалізацыяй беларусаў за мяжой. Некаторыя краіны зацікаўлены ў супрацы з беларускім бізнесам, які апынуўся ў выгнанні. Мяне шмат пыталі, як мы бачым змену Беларусі і якой будзе Беларусь пасля дыктатуры. Я лічу, што змены ў Беларусі павінны быць мірныя, а Беларусь стане дэмакратычнай еўрапейскай краінай, донарам міру і стабільнасці, адкрытая для суседзяў. Мы правядзем усе неабходныя рэформы, каб інтэграваць Беларусь у міжнародныя арганізацыі, вярнуць беларусам свабоду і дабрабыт. Усе тыя кантакты, якія мы цяпер будуем, гэта інвестыцыя ў будучыню. Яны дапамогуць нашай краіне безбалезна прайти шлях ад дыктатуры да дэмакратыі. У нас з вамі ёсць усё неабходнае, каб стаць сучаснай еўрапейскай дэмакратычнай дзяржавай, якую паважаюць у свеце. Наперадзе шмат працы, але я ўпэўнена, што мы пройдзем гэты шлях да канца.